вядерца ёсць. Всё, магу ісці. Добрага ранку, сябры. О, прывітанне, Ілля. Салют, дзяўчынкі і хлопчыкі. А, Кася, а чаму ты адна, дзе Лесік? Дык ён жа на навуковую канферэнцыю паехаў для вундерзайцоў. 2 дні яго не будзе. Вось як, я за яго вельмі рады. Дык мы з табою сёння ўдвух добры ранак весці будзем? Не ўдвух, а ты адзін будзеш. Я пайшла. Чакай, Кася, ты куды? У мяне вельмі важная справа. Якая такая справа? Я вось зараз пайду і злаўлю залатую рыбку. Уяўляеш, як здорава я прыдумала. Яна будзе выконваць усе мае жаданні. А ў мяне іх столькі. І ляльку новую хачу, і домик для яе вялікі і прыгожы, і яшчэ шмат чаго. Не сумняваюся, але дзе ты яе будзеш лавіць? У нашай рэчцы. А хіба яна там жыве? А дзе ж яшчэ? Але ў казцы пра залатую рыбку гаворыцца, што ў море. Памятаеш? Прыйшоў стары да сіняга мора, закінуў невад і злавіў залатую рыбку. А рыбка можа з мора у нашу рэчку заплысці. Вось, я ведаю, што ўсе рэкі цякуць да мора, я чытала. І рыбка так паплыве і да нас даплыве. Можаш такое быць? Са звычайнай рыбкай можа, але ёсць яшчэ адна праблема. Якая? Залатая рыбка – гэта чароўная істота, і таму лавіць яе трэба ў казачным моры. Казачным? А яно дзе? У казцы. Ілля, мне тэрмінова трэба апынуцца ў казцы. Нават не ўяўляю як. У нас жа зараз мульцік пачынаецца, так? Ну, так. А мульцік – гэта і ёсць казка. У ім рыбку шукаць і трэба. Думаеш? Не сумнявайся. Дапамажы лепей вуду закінуць. Добра. А зараз што? Ну, што і звычайна на рыбалцы. Лавіся, рыбка вялікая і маленькая. Не, толькі вялікая і толькі залатая. Ой, ну вось, першую частку мультика паглядзелі, але залатую рыбку так і не злавілі. Ілля, а ты дзе? Буль-буль, а замест яго я, залатая рыбка, прывітанне. Ух ты! Прывітанне! Ты ўсё ж з'явілася з мульціка. Так, на што ты мяне выклікала, буль-буль? Ну, няёмка прызнавацца, што толькі каб жаданне загадаць, каб пазнаёміцца. Мне так добра было ў маім казачным сінім моры, буль-буль. А у нас табе не падабаецца? А што у вас добрага, буль-буль? Верніце мяне дадому зараз жа. Чакай, а як жа мае жаданні? Якія яшчэ жаданні? Якія ты павінна выканаць? Чаму гэта я павінна? Бо ты залатая рыбка, а я тебе злавіла. Прыдумала. Я, значит, твои жаданні, а ты мне што? А я цябе назад у море адпушчу. Не, мне так не падабаецца. А як табе падабаецца? Лепей ты мои жаданні выканай. Па-першае, хачу прыгожы парасонік. Ой, а на што? На што рыбцы парасонік? Просто так. Хачу, выконвай. Ну, добра. Зараз. Вось ён, падабаецца? Не, не прыгожы. Усё ёй не так. Усё не гэтак. Якая капрызная рыбка трапілася. Спыніць размовы. Наступнае жаданне. Хачу, каб ты танцавала для мяне. Пачынай. Ну не, гэтага я рабіць не буду. Ах, так? Тады я тебе ператвару ў жабу. Раз, два... Не, чакай. Што? Зараз працяг мульціка пачнецца. Дзе? Вунь туды глядзі. І ты, Ілля, таксама. Вылязай ужо. Дагадалася. А ты думаў, вядома. Але ты малайчына. Здорава з рыбкай прыдумаў. Дзякую. Ну ўсё, глядзім. І ўсё ж няправільную залатую рыбку ты прыдумаў, Ілля. Капрызная яна ў цябе трымалася. Ну, я ж жартаваў. Да я зразумела. А раптам такая насамрэч трапіцца. Жах! Не хачу болей ні рыбкі залатой, ні жаданняў. Вось і правільна. Усе свае жаданні мы выканаем самі, калі не будзем ленавацца. Так,
і ляльку, і домик для яе, і шмат чаго яшчэ. А зараз давай гуляць. Давай, у што? У веру не веру. Кожны з нас падрыхтуе нейкія неверагодныя факты. І адзін з іх павінен быць выдумкай? Так. Ну, я ўжо ведаю, што загадаць. І я, і цур я першая. Дзяўчынкам трэба саступаць. Я і не супраць, пачынай. Ура! Ці верыш ты, Ілля, і вы, дарагія сябры, што ёсць зайцы, якія не мяняюць футра зімой і заўсёды аднолькавага колеру? Вядома, гэта ж ты з Лесікам, веру. Ну, сапраўды, але ж мы незвычайныя зайцы. А вось што ты пра іншых скажаш? Ну, я заўсёды лічыў, што зайцы зімой мяняюць сваё футра. Ага, значит, не верыш. Чакай, Кась. Недавно я прачытаў, што у цёплых краінах, дзе зімой снегу няма, усё інакш. Дык які твой адказ? Верыш ці не? Веру, бывае такое, некаторыя зайцы футра зімой не мяняюць. І гэта правильно. Ура, теперь моя чарга. Ці верыце вы, што рыба камбала можа мяняць свой колер як хамелеон? О, і у цябе пытанне пра колер. Так выпадкова атрымалася. Ну, добра. Гэта ты пра такую пляскатую рыбіну вось з такім тварам. Вельмі падобна. І ты хочаш, каб я паверыла, што яна нібы хамелеон мяняе колер? Гэта табе вырашаць, верыць ці не. Вядома, я ў гэта не веру. Вось як. А вы, сябры, як лічыце? О, чуеш, яны з табой не згодныя. Як? Вы што, думаеце, што рыба з такім тварам можа быць як хамелеон? Яны так і думаюць, і гэта правільна. Ух ты! Ніколі б не падумала. Тады вось вам пытанне ад мяне. Ці верыце вы, што бываюць такія гарачыя крыніцы, у якіх можна зварыць яйка? Вось проста пакласці ў крынічку і зварыць? Так. Нават не ведаю. Сябры, а вы як лічыце? Верыце? Ну тады так і адкажам. Кася, мы з гледачамі лічым, што так сапраўды бывае. Мы верым. І правільна робіце, бо такое сапраўды бывае. Там, дзе блізка вулканы, вада з-пад зямлі б'е вельмі гарачая, проста кіпень. Сябры, дзякуй за падказку. Ну, а ты што яшчэ падрыхтаваў? Ці верыш ты і нашы гледачы, што калі пасадзіць цукерку у зямлю, то з яе вырасце цукеркавае дрэва? Цэлае дрэва з цукеркамі? Так. Ага! Ха! Гэта б мне вельмі спадабалася. Так, давайте разважаць. Бывае хлебнае дрэва, так? Так, але на ім не зусім хлеб расце. Але ж яно ёсць? Ёсць. Тады чаму б не быць і цукеркаваму дрэву? Далей думаем. Зярнятка, калі ў зямлю яго саджаеш, прарастае? Прарастае. А цукерачка чым горшая? Нічым. Нават лепшая. Ілля, я гатовая адказаць. Нават з гледачамі не параешся? Не, я ўпэўнена. Веру, што з цукеркі вырасце цукеркавае дрэва. Ну, правильно? Але, на жаль, гэта не так. Я гэта выдумаў. Як? Я ж так усё добра па палічках расклала і пра зярняткі, і пра хлебнае дрэва. Ой, ну ўсё, болей не хачу гуляць у веру, не веру. Пакрыўдзілася? Не, але гуляць не буду. Буду мульцік глядзець. А нам з табой можна? Ну, добра, глядзіце. Ну што, Ілля, чым зоймемся далей? У што пагуляем? Гульні трэба адкласці на потым, бо зараз час збірацца на заняткі. А, сапраўды. Цікава, а як там Лесік на сваёй канферэнцыі вундар зайцоў? Трэба будзе яму пасля заняткаў патэлефанаваць, распытаць. Абавязкова так і зробім, а пакуль развітваемся. Да пабачэння, сябры. Добрага ўсім дня! Мы, як заўсёды, убачымся зранку. У нашым добраранку!